Наконт субтытраў. Наконт субтытраў або субцітраў, каму як падабаецца. Выходзіць зараз другі сезон Фалаўта ад Тимати Клемента у беларускіх сабах. Калі ласка, заходзьце на скрынку, глядзіце. Скрынка.ком. У нас яшчэ ідзе Мяне і ўсё ніяк яшчэ не. раз'ёбывае, што я думаў, што скрынка — гэта тыя, хто робіць легальны контент, праз тое, што есть. А потым ты зайшоў у раздзел праваўладальнікам. Ну, вы мне сказали зайсці, давайте. Так, гэта было файна, это было файна. Такі Big Boss is back in town, Big Dick is back in town. Ад майго роднага гуку ідзе збор на дубляж Вялікага Марці. Калі Так, што, я гэта заставлю фільм. спасылку ў апісанні. Калі што, гэта фільм, кажу, што вельмі файны, пра то, як хлопец выбіўся ў людзі праз настольны тэніс. Вельмі хочу паглядзець, бо я абажаю настольны тэніс, я сам гуляю, вось, і Я таксама я гуляю. Вось, і я такі: Я «Блин, зараз я не офлайновую секцыю шукаю для настольнага тэнісу, каб паставіць, тыпу, выправіць тое, што я навучыўся гуляць на вуліцы, але я б хацеў крыху болей прафесіянальна гэта рабіць, таму што я зараз гуляю настольны тэніс у VR, Eleven Table Tennis, які сімулятар тэніса агулам, і там ёсць такія чувакі, ну, тыпу, з якімі немагчыма змагацца, яны просто вельмі тэхнічныя, іх немагчыма ніяк не падлавіць, ну, тыпу, з імі толькі тактыка. Хочу, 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 хочу. Возьми VR гомзіка і погнали гулять свой Eleven Table Tennis. У нас раньше раней было два VR, мы один VR брали у Вадима, и мы увесь ты год, усю тую зіму, кожны дзень гулялі з жонкай у Eleven Table Tennis. Просто у нас, калі ты памятаеш, вось тая кватэра, дзе ты калісьці быў, дзе вы ночылі, ты памятаеш, она даволі буйна, адзін чалавек знізу стаяў там, а другі по ступеньках наверсе. Вось, і там такія зарубы былі, ты вось просто сабе не уяўляеш, мы просто усе мокрыя, без сілу выходзілі. Вельмі файна. Это круто. Ну, мне я кайфую ад, ведаеш, сапраўднага, але плюс віртуальнага ў тым, што не трэба бегаць па шарык кожны раз. Ну, хутчэй плюс у тым, что Ну, зараз я не ведаю, як у вас там у Польшчы, тут даволі складана з гэтым, то бок вось тое, што я знайшоў, яно знаходзіцца толькі у цэнтры горада, і там знаходзіцца, тыпу, як спартовая, і не ведаю, тыпу, ведаеш, тыпу, аграменны ангар, і там усё, Ну, там, так. тыпу, і звычайны тэніс, і настольны тэніс, і там і каток ёсць, і гэтак далее, і гэтак далее. І вось кожны раз туды ездзіць, каб пагуляць у настольны тэніс хуй ведае з кім, таму што у мяне няма таго, хто б са мной в офлайне бы гуляў кожны раз. У мяне таксама быццам бы ёсць. Да, жонку падлучаю да гэтага. Мы гулялі, але у мяне ёсць яшчэ адзін спарынг партнёр, які марозіцца. Ён зразумее, пра што я, калі ён паслухае гэты падкаст, ён хутчэй за ўсё паслухае. Окей. Без імён. Вось. Без імён. Вось. Так што так, настольны тэніс — гэта топчык, пра яго будзе фільм. Я вельмі хочу паглядзець гэты фільм. Я яго нават дадаў сабе ў спіс на прагляд, а потым даведаўся, што МРГ будзе рабіць ну, агучку. Я такі: «Блин, я лепей пачакаю, я хочу тады адразу паглядзець по-беларуску». Што яшчэ? Недавно выйшаў таксама у субтытрах і там, як сказать, субтытр, карацей, у субтытрах і у агучцы «Драпежнік небяспечнай землі» 2025 года, і гэта быў эпік фейл для мяне, бо я глядзеў па-украінску. Прабачце, я забыўся абсолютно, што ён, оказывается, ёсць па-беларуску. Зрада, зрада. Зрада. Мне трэба выбачыцца перад суполкай Ззянне, дайце мне іх сацыяльныя сеткі. Я пытаў, тыпу, ці ёсць, ну, гэта яшчэ адна суполка. Дзякуй, што вы ёсць, што вы робіце гэтую справу. Вось яны робяць сабы, там, агучку таксама. Але я не ведаю, як, ну, як знайсці іх там спіс працы, як на іх выйсці абсалютна. Тыпу, яны просто ёсць. Вось, Так что я не ведаю, это такія нейкія шэрыя кардыналы. І літаральна сёння, вот сёння мы записываем, 18 у нас студзеня, прывід у даспехах. Гэта мы любім. Ты маеш на увазе аніме ці фільм? Аніме. Аніме. Выйшла анімешка по-беларуску. Я не ведаю, ці ёсць сабы, ну, быў заказ на агучванне. Я столькі разоў глядзеў, что тыпу мне я так. Слухай, так. А дзе глядзець? Гэта, напэўна, гэта будзе адзіная анімешка у гэтым годзе, ну ладно, не адзіна, які я хочу паглядзець, бо мне вельмі падабаецца вось гэты стары стыль. Блин, ён такі нейкі, не ведаю, на мою думку, трушны, і ён мяне не вар'юе. Я не вельмі люблю аніме увогуле як анімацыйны, як стыль малявання, ну, як там, малёўкі. Вось, ну, не вельмі люблю. Асабліва вось чаму я не змог даглядзець нармальна пакемонаў. Ну, мяне, бляха, я з дзяцінства не магу гэта пераносіць. Гэта нешта не, знаешь, не по-русски гэта, прабачце. Ось, ну, не ведаю, як яшчэ гэта сказаць, ну, не маё. Але трэба паглядзець Ghost in Shell, яшчэ Devil May Cry трэба паглядзець. А, ну хер ведае. Ой, я, боже мой. Я спрабаваў Магічная глядзець. дзявятка выходзіць. Боже мой, мне няма часу глядзець ўсё, што я хочу. Урэшце мы атрымалі вось столькі контенту, каб мы не маглі увесь глядзець стране. Тыпу, годзе Потому ў что мы самі 2000 ствараем контент, у нас годзе няма ў часу. 2018, тыпу, гэта была сапраўдная праблема. Ну, ёсць каб такі. Ну, нешта асабліва новае. А што было ў 2018 годзе? Было шмат беларускамоўных падкастаў? Не было шмат контенту. Наколькі Гаваруны я рабілі, памятаю, кінапалк у 2018 годзе не існавала ніводнага беларускамоўнага подкаста. Ну, радыё «Свабода». Былі радыёшоу ад розных, Радыё. Яны выкладаліся на падкаст пляцоўках, але гэта не тое, каб стандартныя падкасты былі таму. Ну я, так, чесна былі кажучы, не радыё ўзгадаю. падкасты, тыпу вось, ну, як радыё Радыё-падкасты. «Сталіца», напрыклад, ладзілі. Так, такі І ладзіць сёння, да. А вось такія вось, як просто сабрацца патрындзець, не зусім. Гэта факт. Я на мінулым тыдні паглядзеў гісторыю пра тое, як увогуле ўзнік падкастынг, на жаль, на расійскай мове, ад беларуса. Мае выхаёсе. Ну, вось, малайчына насамрэч, дзякуй, што зрабіў, вельмі так, ну, без вады і цікава. Мне здаецца, мне нехта кідаў гэты відос паглядзець, але Ну, пакуль здаецца, гэта быў я. Я просто збольшага неяк ведаю, як з'явіўся падкасцінг, потому что вось Я просто трапіў, гэта скажем так, блогер, які пачынае, і я такі: «Ну, давай пагляджу», і ён файна зрабіў. Дык это яго першы відос, які ён зрабіў, вось, ну, не зрабіў, а выпусціў у паблік, так бы мовіць, але файна зрабіў, малайчына. Для мяне падкасцінг пачаўся на эрподзе годзе ў 2009. Гэта быў Радыё Ці, які, дарэчы, існуе да сіх, і большасць падкастаў, якія я слухаў тут тады, ну, тыпу, вось адзін Радыё Ці дажыў, астатнія ўсё памерлі. Потым была «Адава кухня», у свой пэўны момант яна таксама закрылася, а потым яны ўсе разам і зіханулі просто пасля пачатку войны. Блядь, як так-то, ну? Так, ну, как, короче, шмат было раней, шмат вельмі прышпільных праектаў. Быў падкаст, тыпу, «Сквозь воду» он называўся. Гэта быў такі атмасферны прышпільны падкаст про тое, як чувак распавядаў, як ён ходзіць у турыстычныя паходы і што ён там, ну, тыпу, вось монакаст такі. Куды ён знік, я таксама не ведаю. Дарэчы, вось пакуль не забыўся наконт падарожжаў, ёсць файны блог у інсце, называется The Bearded Wanderer, барадаты варушняк, по-моему, яго завецца. Ён гэта мужик, які вандруе адзін і водзіць групы людзей у вандроўкі пешыя па Еўропе. У У Турцыю яго, ён зараз збірае тур на Лікійскую сцежку. Нават ведаю, што гэта. Вось, можа, быў? Не. Вось, у яго есть патрыён, можна зайсці да яго там, падтрымаць. Ён раздае парады, ён вядзе соцсеткі вельмі актыўна, на яго падпісаны, таксама яго рэкламіў. Ён зараз знаходзіцца ў Польшчы, і можна, калі што, можна з ім нават будзе сустрэцца. Ён арганізоўвае такія вось, як бы, я да вас прыеду, раскажу, як я вандрую. Вось такого вось плана монакасты, так бы мовіць. Вось, і у весну ён выбіраецца ў тур па Лікійскай сцежцы, вельмі класна, з цудоўнай беларускай мовай. Хлопец, ну, я сачу актыўна, просто цікава паназіраць, ведаеш, як могуць жыць людзі, які там, ведаеш, а у меня ёсць 200 евро, я поеду, блин, у тур. Ну, я такі, блин, пакуль у мяне там не будзе ў 10 разоў больше, я ніколі не поеду. А мало ли что? А раптам. И у меня тревожность, ведаеш, уключается, и я такі: я не могу, я не такі чалавек, как кінуць усё і, ведаеш, такі, піу! Это самое, просто нет, мне ўсё, мне трэба, каб тук-тук-тук-тук-тук было. Сярод маіх знаёмых ёсць такія людзі, якія, ведаеш, тыпу, я пазнаёмілася з хлопцам з Тіндера, таму я заўтра лячу ў Афрыку. Вось, тыпу, тут такія. І ім нармальна, тыпу, яны выкладаюць, ведаеш, тыпу, вясёлае жыццё, як яны Яна там вярнулася? Ну, у сэнсе, яна Так, жывая? Яна жывая, але ну, Ну, ладно, я не добра. буду тут гэта асабістае, Добра. усе рэчы распавядаць. Просто яна потым прылетае ў Афрыку, і 50 еўра на кармане, з 50 еўра яна сябе адчувае, як гэтыя чувакі з еўратура, якія прыехалі ў Браціславу. Таму вось так. Кароч, прывітанне, першы гікаўскі, не памятаю, які выпуск. Вось сёння у Я не дваіх. Сёння пра звычайныя гікаўскія і не толькі гікаўскія навіны. Лёха, прывітанне, даўненька не бачыліся, гэта рады бачыць. Усіх вітаю, я завіс. Вось сёння мы частка для патрона, напэўна, ўжо скончылася, таму калі вам цікава паслухаць пра плёткі, навіны, агучвання і нашыя балячкі, дарэчы, сёння мы пра іх не размаўлялі чамусьці. Ну, размаўлялі, але засталося не пад запіс. Вось. Карацей, вось, подписывайтесь на частку для патрыёна, будзем удзячныя, як мінімум. Хутка так, 2 лютага трэба плаціць за RSS і за вось увесь падкаст хостинг, і у гэтым годзе я буду вымушаны пераязджаць са свайго падкаст хостингу на іншы падкаст хостинг, там трэба і грошы, і пераносіць гэта ўсё, і са статыстыкай трахацца, таму гэта я там недзе у тэлеграм-канальчыке зраблю пост з просьба падтрымца. Вось, але не ведаю, ці нехта падтрымае, ці не, але буду максімальна удзячны, таму што Рабі. Не танна. Я пашару. Не танна. Слухай, я быў вымушаны набіць, бляха, у меня такі эпік фэйл адбыўся. Я ось реально, ёсць прымаўка: «Скупы плаціць двойчы». Як будзе тут? Не скупы, Гэта, ведаеш, колькі разоў я на гэта вось просто попадаў. Так, гэта як той мем, гэта настолькі відавочная пастка, што я траплю туды просто з прынцыпу. Вось гэта літаральна я, бля. Карацей, ёсць стартап, ну як стартап, ім уже 2 гады, якія распрацавалі аналаг Captions. Ну, хто не ведае, Captions — гэта AI-ная, гэта нейрасеткавая штука, куды ты заладоўваеш відос, і ён табе дадае аўтаматычна субцітры на І там відэа. ёсць Тобто не трэба беларуская мова. ўручную. У Captions ёсць беларуская мова, яна працуе файна. Хто б што не казаў, мне здаецца, просто Нормально, агулам просто нормально, не сказаць, что файна, там ёсць і Ну, апіскі, і не па-іншаму ідэальна, слова распазнае. Але вось ёсць яшчэ іншая штука, стартап Верба, украінскі, або Верба, напэўна. Ён ёсць толькі на iOS, і я такі паспрабаваў, я такі, прикольно працуе, горш за Captions, і я такі: ну, я набуду, тыпа, яно каштуе амаль у тры разы танней на год. Я такі: Я набыў на год адразу сабе подпіску, пачаў карыстацца. Я лох, я тэсціраваў на кароткіх відосах до 10 секунд, до 10 секунд, ведаеш, калі там не шмат тэксту, калі там няма вот такога вось тэмпу вымаўлення, вось як я зараз вот это вось гавару. Яно працуе, ну, ок, там ёсць што правіць руками, але, ну, як бы я такі: ну, за гэты кошт нормально, тыпу, ось один раз схадзіць у краму, як бы. Але я пачаў карыстацца нормально, там, ведаеш, відос хвіліна дзве, і он просто сыпется. Я пишу у падтрымку, так, кажу, что у вас гаўно працуе. Ну так, я перадам распрацоўніку. Я такі: блядь, я ведаю, што гэта значыць. Ну просто, ну, я ведаю, што у них Як максимум вы завядзеце тикет, які просто дзе-небудзь згіне у вашем продукт, які продукт просто так у won't do перавядзе там падчас наступнага грумінгу, потому что яны будуць глядзець на статыстыку, што беларускую мову абірае паўтары чалавекі ў іхнім стартапе, бо яны канцэнтруюцца на англу, іх вся рэклама на англа і украінамоўную аўдыторыю. Про беларускую там увогуле не аніводнага поста няма. Я праглядзеў, я ж такая поскудзь. Ось я такі: ну ладно, хай гэтыя грошы пойдуць там, не ведаю. Короче, подписку от Верба не набываем. Для беларускай мовы не, для, ну, англійскай там, ну, блядь. А ты зараз айфоном? Ёсць расійская. Ты ж зараз айфоном усё яшчэ карыстаешся ці не? Да. Ёсць рэчы, які мне не падабаюцца, але з імі можна жыць, і па сутнасці, бяручы пад увагу, колькі каштуюць сённяшнія флагманы ад Китая, блин, а нет Самсунга нават. Гэта даволі не танная, даволі недарагая мабіла. Калі ты хочаш просто узяць сабе штосьці, каб яно працавала, бяры, і яно будзе працаваць. І пераход з андроида на iOS, перанос праграм, паролей, то что аўтэнтыфікатару, за што я вельмі баяўся, прайшоў вось так. Безбалюча, звычайна, я Безбалюча. ведаю. Абсалютна, гэта тое самае, як перанесці сістэму Google аккаунт на іншы Android телефон, тое самае. Падобна. То ты яшчэ, здаецца, не пераносіў ніколі інфармацыю з айфона на iPhone, таму что там гэта адбываецца, тыпу, тебе вось ляжыць один Я iPhone, пераносіў. ты врубаеш іншы iPhone, і ён табе піша: «Побач знаходзіцца iPhone ваш». Ты такі: «Так», і ўсё, болей нічога не трэба рабіць, само. Я пераносіў з 13 на 15. У жонкі была старая мабіла, потом з'явілася новая. Я такі: ну, дай-ка я зраблю, мне было самому цікава. Так, ёсць і ёсць. Прышпільна. Ладно, і я такі: ну, гаўно працуе, я быў вымушаны набыць подписку на Верба, того что, блядь, это працуе нашмат лепей і На каштуе Captions. Даражэй. На Captions. Так что Captions для беларускай мовы на сённяшні момант, напэўна, самы зручны варыянт. Гэта я што не раблю. У мяне у планах, я вельмі даўно адкладаю гэтую тэму, я хочу запусціць TikTok. Вось я наглядзеўся на прыклады, там блогерка ёсць «Кавалачык жыцця», напрыклад. Вось, і у яе гэта вельмі цікава атрымліваецца. У мяне таксама ёсць думкі, што запусціць, і я гляджу ў той бок, але як толькі я думаю про тое, што мне прыйдзецца нешта мантаваць на тэлефоне і дадаваць там гэтыя ёбаныя субтытры, Абавязкова просто трэба субцітры. усё ўнутры, бля, перагортваецца і Ну, Лёша, гэта асобны кавалак працы, на які табе патрэбны час і сіл, потому что увесь гэты СММ, ён адбірае вельмі шмат часу: нарэзаць, зрабіць, прыдумаць, змантаваць усё. О, боже мой. Ну, тыпу, too much насамрэч. Ну вось, што? неяк так Ну. буду неяк змагацца за гэта ўсё. Короче, 2026 у нас пачаўся афіцыйна. Вось гэта як, дарэчы, у нас пачаўся пяты сезон подкаста, можна пахлопаць. Вось мы малайцы, мы ўсё яшчэ жывыя. 2026 пачаўся са скандала. Вось. Якога? Дзе? Якога? Грок, Твиттер, вось зараз які называется X, у яго была дададзена, дзякуючы Гроку, новая функцыя, якую ўжо назвалі нудзіфікацыяй. У час пачатку снежня 2025 года ён пачаў, вось, увесь X пачаў крыху ёбнуцца вось у гэтым плане, таму што пачалі з'яўляцца людзі, якія прыходзілі просто ў каментары да дзяўчын з просьбай, напрыклад, зрабіць тую ці іншую дзяўчыну у бікіні ці просто у якой-небудзь бялізні, вельмі, вельмі маленькай. І гэта ўсё, і ён гэта заўжды рабіў. То бок, канешне, былі мемы, дзе там Трампа перапраналі у бікіні ці там Ілона Маска пачыналі у бікіні перапранаць. Зараз працягваюцца мемасы з тым, что там, напрыклад, Трамп і Эпштейн на фото, і яны тыпу «убяры педафіла з гэтай фатаграфіі», і убіраецца абодвух адразу, і усялякае такое. Гэта мемна, гэта добра. Так, але, канешне, функцыя была максімальна спрэчная, і максімальна спрэчная она праз тое, што, па-першае, вельмі всраты дызайн у функцыі, то бок літаральна няма ніякіх абмежаванняў для карыстачэй. Яны прыходзяць і, ну, вось гэта ж мара дзяцінства 12-13гадовага хлопца, каб атрымаць чыйсьці голыя фотаздымкі вось просто так. Яно вось на тыпу на месяц ператварылася ў гэта. Прычым нават у тых карыстачэй, па фота якіх было дакладна бачна, што ім меней за 18. То бок вось гэта такі сур'ёзны маркеры для краіны, для любой краіны, для любого государства. Яно просто, тыпу, як толькі пачынаецца нешта сексуалізаванае да чалавека, якому меней 18, краіна прыходзіць і пачынае апіздзюліваць. Таму 8 снежня адразу же еўрарэгулятары запрасілі ад X захоўваць усю дакументацыю, таму што яны распрацоўваюць зараз закон аб спажывецкіх карыстаннях сацыяльнымі сеткамі і штучным інтэлектам, якія знаходзяцца ў іх. Вось, і на дадзены момант яны павінны захоўваць вось усё, што ў іх ёсць са снежня 2025 па канец 2026, бо яны нарваліся на вельмі, вельмі моцнае разбіральніцтва у Еўропе, і хутчэй за ўсё X будзе аштрафаваны на адсотак ад свайго усіх грошай, якія знаходзяцца ў звароце. То бок гэта будзе вельмі сур'ёзны штраф, гэта нешта накшталт, ведаеш, там тыпу 2 мільярда даляраў. Вось прыблізна такія штрафы чакаюць. Таксама у брытанскі Офком адразу адкрыў расследаванне ў межах Online Safety Act, што таксама паграджае даволі моцным штрафам. Паўднёва-ўсходняя Азія таксама пайшла ну, крыху іншым шляхам. Там тыпу Інданезія і Малайзія просто абвясцілі пра тое, што яны блакіруюць Грок. Яны не заблакировали X сам, яны заблокировали толькі Грок у ім і дакладна вось зрабілі. Вось гэтую функцыю яны, ну, адключылі. Праблема максімальная у чым? Праблема не ў тым, што з'явіўся нейкі вось гэты, ну, нюдзіфікатар, які разапранае жанчын ці не толькі жанчын. Праблема ў тым, што яно убудавана ў сацыяльную сетку, якога 112 мільёнах актыўных карыстальнікаў штодзень, і гэтым можна адразу дзяліцца і атрымліваць з гэтага гэтую манетызацыю. І людзі ўжо паспелі на гэтым пазарабляць, таму што калі ў цябе купленая гэты галочка у, ну, іксе, то ты можаш ўжо манетызировать свои посты. І гэта працавала ў дачыненні і да знакамітых людзей, і да незнакамітых людзей. Кароч, даволі складаная уся гэтая тэма, канешне, і абсалютна неэтычная. Абсолютно неэтычна, правильно зрабілі, что заблокавалі. Бля, ну, у меня есть прыклад. На дадзены момант, ці што, функцыя цалкам адключаная, Маска яе жадаў адключыць ад грыха падалей. Давно пора было. Увогуле, навошта трэба было рабіць, бляха? Навошта трэба было навучаць мадэлі на тое, каб яны маглі перамалёўваць маленькіх дзяўчынак? Ну, блин, ну гэта рай для педафілаў. Прыбярыце педафілаў з гэтай фатаграфіі. Правильно. Бярыце педафіла з гэтага подкаста. Так, оп! І ўсё, і няма вядучых. Вядоўцаў. Вось. Што я б хацеў дадаць? Хіба што нічога. Ты разумееш, што чым больш генерыцца полуголых дзяўчат, тым даражэй растуць цэны на аператыўную памяць. Да і не толькі, і Гэта не ж толькі. Прапарцыянальна проста, як бы. Чым Улічваючы больш тое, што зараз гэтая аператыўка патрэбна нам не толькі вось у звычайных спажывецкіх мэтах, то яна ж ідзе там, напрыклад, зараз робяць да хер з ім, не толькі тэлефоны, напрыклад, ёсць халадзільнікі, тыпу, у іх зараз убудоўваюць AI, сур'ёзна, ёсць такое. Дзякуй, не трэба. Так, і вось за конт усяго гэтага у нас пачне расці кошты на ўсю тэхніку, якая толькі ёсць, нават там, тыпу, на звычайныя кафеваркі, таму што іх таксама вбудоўваюцца нейкія кароч, гэта ўсё нас вядзе да вельмі, вельмі дзіўных рэчаў. Плюс Бачыш, Плюс яшчэ тут трэба разумець тое, што рэгулятары, яны зараз сыходзяцца вось толькі ў адным, што трэба вось весь consumer AI рэгуляваць не пасля мадэрацыі. То бок раней як гэта было: ты пісаў пост у Facebook, ён папатрапляў на мадэрацыю, і калі яны лічылі, што там нешта такое ёсць, яны яго выдалялі. Зараз гэта не працуе, таму што контент вельмі хутка разлятаецца, дзе дзякуючы і ШІ, і, ну, тыпу, дзякуючы ШІ за конт таго, што подборкі з'яўляюцца, і вось рэкамендательная сістэма пачала працаваць вось по-іншаму зусім. І хутчэй за ўсё зараз гэта будзе рэгулявацца актамі, і яны просто будуць павінны забараняць яшчэ на этапе стварэння гэтага. То бок павінна, а гэта яшчэ раз, гэта будзе не танна, гэта будзе яшчэ даражэй. Таму, канешне, ўсё даволі сумна выглядае. Гэта ўсё сумна. Можа быць, гэта ўсё ж таки робіцца дзеля высокіх мэтаў, не каб перапранаць Трампа ў бікіні. Вось, бо штучны інтэлекту, ён жа дапамагае і ў рэсёрчах там, у медыцыне, у біялогіі, гэтак далей, гэтак далей. Я нядаўна рыўся, по-моему, Віталій Аляхнович у сваім падкасці яшчэ расказваў пра тое, што там уклалі ледзь на не 1 мільярд даляраў, не памятаю ўжо хто, Элі Лілі, по-моему, там называется гэта кампанія. Карцей, яны укладваюць грошы у AI дапаможніка, які будзе ім дапамагаць вынаходзіць новыя лекі. Гэта файна. Ну, калі гэта працуе, гэта супер. Калі гэта будзе паскараць, паляпшаць працэс, ну, гэта круто, гэта таго варта. Вось. Але тое, што аператыўку набыць нельга, гэта вельмі сумна, бо блин. Ну, вось, у мяне нармалёвы комп, ён як бы цягне ўсё, што мне трэба, робіць, робіць, робіць. Ну, раптам што? Фу-фу-фу. Што мне рабіць? Хаця ў маім выпадку яшчэ не так страшна, бо ў мяне DDR4 стаіць. DDR4, наколькі я ведаю, не настолькі. А я сяджу з Больше. старым макбукам 2019 года ці 20 года на Core i9. Вось. У мяне 32 ГБ аператыўкі, але ён уже такі даволі старэнькі. Я вось не ведаю, што зараз рабіць, таму што я кожны раз, калі іду ў краму, я бачу кожны раз тое, што усе кошты выраслі прыблізна на 10-15 соткаў. І яны вось так вот ну ладно, не на 10-15, но на 5-7, але вось кожны раз, калі ты прыходзіш, ты бачыш плюс 5 соткаў да коштаў ноутбукаў, і гэта, конечно, вельмі пужае, таму Хочаш что прикол? Калі я купляў вось гэтую вось лямпу, на ёй было на каробцы написано «AI Driven Development». Ну слухай, зараз же AI, ён гэта такая тэма, якая тыпу, вось ты нібыта ўбудоўваеш AI, і твой прадукт пачынае каштаваць даражэй. Вось гэта прыблізна тое ж самае, што было з блокчэйнам, тое ж самае, што было з чым яшчэ, да з інтэрнэтам калісьці. Раней прадукты каштавалі сапраўды дорага, калі у іх быў убудаваная магчымасць выйсця ў сеціва. Навошта гэта кожнаму прадукту, гэта, конечно, незразумела, але вось факт ёсць факт. Да і агулам, тыпу, калі глядзець на рынок кааператывы, у якім стане мы ўваходзім у 2026, памяць стала, тыпу, не вось просто звычайна, гэта вось сапраўдны стратэгічны рэсурс. Таму что ёсць яшчэ Як раней, калі збіралі ПК, спачатку як это, вызначаліся з відзюхай і вакол відзюхі будавалі ўсё астатняе, то цяпер трэба ўлічваць і відзюху, і колькі у тебя будзе каштаваць і планачка памяці. І хутчэй за ўсё, ў гэтым годзе яшчэ пачнуць каштаваць даражэй працэсары і блокі сілкавання. Таму Я не таксама. памятаю, што ўжо таннела. Тыпу, мне нехта ў чаце сказаў, тыпу: «Ой, вось у мяне там нейкая паслуга для мяне патаннела», ну, там, у чыловай суполцы. Я такі: «Ну, а для мяне не, я не памятаю такого, рады за вас». Карацей, просто так. Тут гэта ж усё праходзіць, вось гэты дэфіцыт, на фоне максімальнага папілу бабла ад Google, Apple, Microsoft, OpenAI, Nvidia і вось такіх кампаній. Таму што яны зараз адзін у аднаго укладаюць безумныя грошы, у іх растуць акцыі, у іх нібыта расце прыбытковасць, але не расце, тыпу, эканоміка не так працуе. OpenAI ты же працуе, яны толькі за 2025 нагенеравалі мінус 8 мільярдаў з свайго абароту, Усе у сядзяць і 27 чакаюць. А ў 27 яны згенеруюць мінус 40 мільярдаў, і як яны будуць гэта пакрываць, гэта, конечно, вельмі вялікае пытанне. Яны перакладаюць сабе грошы з кішэні ў кішэню за конт таго, што вось умоўна OpenAI зараз будуе, напрыклад, дата-цэнтр, яны арендуюць на 99 год под яго месца, тыпу, землю, і пасля гэтага ідуць дамаўляцца з кімсьці, хто ім будуе гэты дата-цэнтр. Потым яны дамаўляюцца з тым, хто будзе забяспечваць яго энергіі, у іх таксама растуць кошты, і дамаўляюцца з тым, дзе яны будуць набываць памяць, SSD-шнікі і гэтак далей, і гэтак далей. Гэта і ім за конт гэтага растуць кошты. Там, напрыклад, яны дамаўляюцца з Nvidia на паскаральнікі H100, якія будуць стаяць у гэтым дата-цэнтры, і умоўна з чувакамі, якую трымаюць атамную энергастанцыю. І ў выніку іх атрымліваецца аграменны праект, які каштуе сотні мільярдаў, які павінен прынесці грошы, але гэты праект яшчэ ў дэвелопменце пачнецца пасля 2030 года. То бок акцыі выраслі зараз, а праекта існуе толькі на бумазе, на паперы. На паперы. Вось і гэта, ну, тыпу, гэта класічнае раздуванне рынку, класічнае раздуванне эканомікі, і гэта стварае пузыр, які, канешне, потым праз год ці два даволі моцна нас ёбне па твару усех нас, вось нас, звычайных карыстальнікаў. Гэта не Вось Сергей у Бессараб Microsoft казаў? праблем не будзе. Что? Гэта не Сергей Бессараб казаў пра AI? Ну, гэта тэйк, ён зараз агульны. Тыпу, для ўсіх. По-моему, Сергей Бессараб. Я чытаў нейкі артыкул, казаў, што ой, калі лопне гэты пузыр, то нас чакае стагнацыя такая, што будзе балюча просто усяму зямному шараку. Ну так. Вось. Конечно, моцная праблема. А ведаеш, куды грошы не ўкладаюць? У сервіс друкарнік.app. Гэта натыўная рэклама. Карацей, з'явіўся новы сервіс, калі хто не ведае. Сервіс праверкі, ну, як сказаць, арфаграфіі і не толькі, друкарнік.app. Для чаго? Як піша стваральнік, дайце мне, калі ласка, зараз адкрыць мае нататкі, і я просто нават прачытаю, навошта гэты сервіс быў створаны. Гэта як бы спелчекер. У іншых спелчекерах не хапала функцыяналу, а ён хацеў, каб былі і хуткія падказкі, і формы іншых слоў, усё адразу. Дарэчы, там яшчэ працуе злы моўны бот у гэтым спелчекеры, які можа табе падказаць, чаму гэта так пісаць або казаць няправільна. Вельмі файная і цікавая рэч, ён даволі таксічны, мне гэта падабаецца. Вось сервіс створаны для тых, хто хоча пісаць без памылак і пры гэтым не хоча лазіць па кожнае слово у слоўнік. Вось я прапаную пакінуць спасылачку на гэты сервіс. Вот, Так, хто вядома. хоча, то калі ласка, заходзьце. Там можна і аддзячыць стваральнікам гэтага спелчекера. Дарэчы, хто ведае, як перакласці на беларускую спелчекер, то пакідайце варыянты ў каментарыях. Ты, бля, як заўжды, будзе якая-небудзь праграма. Ну, як аплікацыя. У нас усё, што за Усё зараз праграма. У нас увесь тэхнічны слоўнік зараз утыканы словамі «праграма», «праграма», «праграма». Вот як перакласці лаунчер? Запускальная праграма. Ну, запускальнік. Запускальнік. Ну, Ну, па сутнасці, афіцыйна так. Афіцыйна то там усё ж таки есть слова «праграма», я пра гэта кажу. Таму вось неяк мяне зараз 100% палічаць гаўнаедам за гэта, але слова «аплікацыя» існуе і даволі добра падыходзіць. Вось. Мне таксама апка падабаецца. Я стараюся казаць не аплікацыя, а апка. Апка, я таксама. Ну, Ну, гэта як просто у мяне праз працу просто, потому что на Мы ж не працы кажам заўжды апка. апка. Ну Апка. так, кожная апка — гэта мабільная праграма. Так. Ну, yes, карацей, Трэдс таксама нагадала, там кожны дзень нейкі мова срач з'яўляецца, нельга казаць «янтарны», яны вось зараз сраліся, што «янтарны» — гэта не па-беларуску, трэба казаць «бурштынавы», нягледзячы на тое, што «янтарны» ёсць у слоўніках і гэтак далей, гэтак далей. Ну, карацей, да. Калі хочаш трыгернуць беларуса, то напішы што-небудзь янтарнае. Гэта ўсё вельмі нагадвае пра тое, што вось існуе нейкая вось гэта літаратурная норма, але звычайны чалавек, які размаўляе, ён ніколі не карыстаецца літаратурнай нормай, таму што ён размаўляе, як размаўляе, яму нармальна. Ну так. Все яшчэ лічу гаўнаедством. Не, літаратурная норма мусіць быць. Павінна у любым выпадку, але там казаць чалавеку, якой халеры ты не пішаш у трэдсе свае пасты па літаратурнай норме, но за гэта мне, Ну, я лічу, гэта што ж можна пасылаць у база, сраку. ну, Ну, гэта конечно. база. На гэтым і будуецца інтэрнэт. Вось. Так што вось, наконт друкарніка всё, што хацеў, то сказаў. Идём далей. Дзякуй за вашу увагу. Далей давай с тобой абмяркуем «Залаты глобус». Мы с тобой крыху, я не ведаю, ці глядзеў ты, ці як-небудзь сачыў. Самае галоўнае з гэтага «Залатого глобуса», мы зараз будзем с тобой размаўляць не пра намінацыі крыху пасля, але мы паразмаўляем пра самае галоўнае. Самае галоўнае — гэта Леонардо Ди Капрыо. Чаму З'явіўся гэта самае галоўнае, патлумач? Таму что столькі медыа шуму ніводны фільм не произвёў. Ну, тыпу, намінацыя на «Залаты глобус», ну, тыпу, K-pop Demon Hunters атрымала «Залаты глобус», а вось тут Леонардо Ди Капрыо прышпільна размаўляе, таму что паказаў сабе як сапраўдны актор. Ён вось вельмі у жывой размове. Я не ведаю, ці бачылі вы гэта відэа, я зараз паспрабую яго знайсці. І відосы з гэтым набіраюць нейкія дзікія прагляды у сацыяльных сетках, таму что там сотні мільёнаў у тыктоке з таго, як Леонардо Ди Капрыо угарае, і ён у гэты момант нібыта не ведае, што ее. Чаму ўсё завісла? Ён нібыта не ведае, што яго здымаюць камеры, але, магчыма, і ведае, таму што гэта ўсё было паказана ў час таго, калі ішоў перарыў на рэкламу. Вось і у якім метасусвеце мы знаходзімся, калі у нас самы галоўны гэта трендмейкер і ньюсмейкер з «Залатога глобуса» — гэта не нейкі фільм ці, а гэта вось мем, просто літаральна мем, дзе чувак просто прышпільна открывае рот. Ну, вось тое, што цікава людзям. Што гэта намінацыя? Давайте лепей паразмаўляем, памяркуем, абмяркуем, што ж ён мог там така эмацыйна абмяркоўваць. Мне больш спадабалася, нас спадабаўся наступны мем, так, падчас дзе. Я не памятаю, нейкая акторка ідзе міма яго, то бок ён сядзіць як бы, ну, за столікам, і міма яго праходзіць акторка, і надпіс, ну і крыху там, ведаеш, ён вось так сядзіць, і яна ідзе вось так вось, і он такі: «Ну ой, ой», так, ой, просто локаць прыбраў, ну, каб не перашкаджаць. Вось, і надпіс тыпу Леонардо Ды Капры, калі міма яго праходзіць дзяўчына, якая старэйшая за 25 гадоў. Такі: «Ой». Мне вось гэта вельмі спадабалася, гэта добра, так, такі гумар мы ухваляем. Галоўным пераможцам стаў «Хамнет», даволі сур'ёзная такая эмацыйная драма. Я яе, честно кажучы, не глядзеў, таму што я адразу пайшоў у іншы фільм. Яна залетела, прышпільна тое, што «Хамнет» залетеў не столькі крытыкам, а сколькі просто звычайным карыстачам, якія тыпу даволі моцна ацэнілі гэтае кіно, і тыпу і на умоўным Метакрытыкі нармальна ўсё, і ўсё нармальна па сацыяльных сетках. Але як толькі я зараз бачу тыпу фразу «сур'ёзная эмацыйная драма», для мяне гэты фільм адразу такі: «Нахер, я не хочу». Максімальна мне вось, калі ласачка, вось якую-небудзь чэрн накшталт гэтага «Голага пісталету» можна, таму што вось вельмі затрахалася перажываць праз гэта ўсё. Я вырашыў паглядзець «One Battle After Another». Гэта таксама фільм з, як яго клічуць, што пра яго размаўлялі? Леонардо Ды Капрыо. Так. Вось, дарэчы, не ў галоўнай ролі, да, давайте глядзець. Галоўна там даволі незразумела, таму што у нейкай частцы фільма галоўную ролю займае ягоная жонка, якая вось пра вось усё гэтае супраціўленне, якая тыпу такая, як это правильно называется, дамінантная, божухна, забыў, як у БДСМ называюць, містрас. Вось яна вось вельмі падобная да яе. І фільм будуецца на тым, што яна тыпу падчыняе сабе сексуалізавана людзей і просто гэта з пісталетам займаюцца з імі сексам, з пісталетам каля галавы. Вось, а яены муж Леонардо Ды Капрыо, ён уже такі, тыпу яму ўжо ўсё гэта затрахала, ён хоча сям'ю, дзяцей, а яны там усё рэвалюцыю пачынаюць. Кароч, не магу сказаць, што гэта реально добрае кіно, вось якое там трэба паглядзець на ўзроўні «Ваўка з Уолл-стрыт» ці нешта такое, якім здымаўся Леонардо Ды Капрыо, але крыху прыбіць час просто вось под нешта, вось гэта нармальнае кіно под тое, каб пахаваць. Вось ад мяне залаты глобус атрымлівае дакладна гэтае кіно. Яшчэ вялікім феноменам гэта быў K-Pop Demon Hunters, пра якога, мне здаецца, ўжо не казаў толькі ленівы. Паглядзеў. Я таксама. Але мы будзем яго абмяркоўваць. Мы яго не будзем абмяркоўваць, таму што, ну, тыпу, па-першае, мы яго ўжо абмяркоўвалі тут, па-другое, гэта новая медыа франшыза Нетфлікса, якую увесь наступны год мы будзем бачыць шмат дзе. Па яму ўжо здымаецца серыял, па яму, здаецца, здымаецца наступнае кіно, па яму здымаецца міні-серыял, і яны ўжо выпусцілі музыку ў выглядзе альбома. Гэта будзе віртуальны гурт, які таксама будзе выступаць. Плюс яны ўжо у Паўднёвай Карэі заключылі дамову з кампаніяй, якая займаецца галаграфічнымі выступленнямі, каб даваць жывыя канцэрты. То бок там я не ведаю, як гэта будзе, але, ну, короче, галаграфічныя канцэрты. Так, то бок по гэтаму усяму там будуць за кулісамі нейкія дзяўчыны, якія будуць спяваць гэта жывымі галасамі, каб было адчуванне, што гэта ўсё ж такі канцэрт, але пры гэтым будуць галаграмы. Ой, блядь, якая хуйня. Мне гэта вельмі моцна нагадвае, гэта ж усё, ну, для мяне дакладна пачалося, калі ты сачыў калі-небудзь за «Лігай легенд», у іх быў момант, дзе яны там у 19-18 годзе выпускалі віртуальны гурт под назвай KDA, і вось гэта быў дакладны кей-поп пра «Лігу легенд». Вось, і яно даволі моцна выстраліла ў свой момант, і зараз вось гэта ідэя, якая уведзена ў абсалют. K-pop Demon Hunters — гэта для мяне вось просто вось штука, разлічаная вось выключна на стрымінг, на інтэрнэт-аўдыторыю, якая не пра кінапраект, не пра кінатэатр і не пра тое, што у гэтым сапраўды ёсць, ведаеш, нешта глыбокае, што можна паглядзець. Гэта вось на падлеткаў 13 гадоў, 12 гадоў, вось такое. Таму неяк так. Ну, слухай, ёсць попыт, чаму б не гэта самае. Ці што кідайцеся ў мяне брудным адзеннем за гэтае меркаванне. Вось таму зараз вось увесь «Залаты глобус», ён прайшоў вось больш праз логіку інтэрнэта. Таму што галоўны фільм, ён атрымаў поспех усё ж такі. Добра, што ён атрымаў у звычайных гледачоў у інтэрнэце, але не добра, што гэтае кіно, якое разлічана на сур'ёзны кінапракатны паказ, доўгі, ці там ездзіць шмат. Кароч, гэта не фестывальнае кіно, я пра хамны кажу. Яно выглядае як фестывальнае, але ўжо цалкам пабудавана у логіку таго, што яно хутка павінна паказвацца ў інтэрнэце. І кіно зараз перад тым, як пракатацца доўгі час па кінатэатрах, пазбіраць усе награды, а толькі потом выйсці ў хатні пракат, яно зараз будзе праз 2 тыдня пасля выйсця злівацца ў інтэрнэт і ўжо зарабляць там. Таму все, што нас чакае ў 26 і 27, гэта тое, што кінатэатрам будзе яшчэ большая пізда. Я ніколі не любіў кінатэатры, калі шчыра. Сам эксперыенс класны. Ну, звычайна ж, ёсць такая штука, што тыя фільмы, тыя намінанты, якія займаюць, ну, атрымоўваюць там нейкія там прызавое месца, аля «Залаты глобус», гэтак такое і гэтак далей, яны падабаюцца крытыкам, а звычайнаму Так, гледачу, якому факт. сыскі пыскі, ну і ладно. Ёсць адчуванне, нібыта раней крыху там ты же самы «Залаты глобус» ці «Оскар» — гэта канчатковая кропка для фільма, а зараз гэта кропка, праз якой фільм наадварот пачынае набіраць хайп. То бок фільм атрымаў «Залаты глобус», адразу аказаўся ў інтэрнэце, значыць, мы яго глядзім. Ці фільм атрымаў там, гэта эфект Аноры, дарэчы, фільм атрымаў вельмі моцны хайп праз тое, што ён атрымаў глобу, ой, гэты, як ён клічацца, «Оскар» за галоўную жаночую ролю, і там даволі шмат намінацый было, і тады пачаў хайпіцца і прыносіць грошы, таму што дагэтуль ён працаваў у мінус, яго знялі ў мінус, і маркетынг у яго адпрацаваў у мінус, яны сядзелі ў глыбокай срацы. А вось зараз ён толькі можа прыносіць грошы з хатняга пракату. Таму, здаецца, ўсё ж такі статуэтка — гэта не фінал, а вось толькі тры трыггер для лічбавага жыцця з фільма на дадзены момант. Які трэба прайсці. Ну, вось. Так. Короче, Google гэта Gemini. «Залаты глобус» цяпер пра алгарытм болей, что тыпу мы вось зараз па планах у нас вось тут рэклама пачынаецца фільма, а вось тут мы атрымліваем «Залаты глобус», тут у нас намінацыя на «Оскар», а потым мы адразу ў хатні пракат, і вось тут мы пачынаем зарабляць грошы, а не з кінатэатру. Хутчэй за ўсё, вось так будзе цяпер. Ці што, напіхайце нам у каментарах. Магчыма, мы некае вар'яцтва несем тут. Як сказаў Лёша айці барада, насуваем гыкаўцоў. Першы гыкаўскі, як ён заўжды кажа. А мне вельмі падабаецца гэта слово. Яно такое файнае. Гыкаўскі? Ну, гыкаўцы. А, гыкаўцы, ну, Ну, па-хатняму як гучыць неяк, ведаеш, вось Ну, такое ёсць, не нешта ў ім. По-домашнему. Што яшчэ здарылася? Apple памірылася з Google. Вось мы мы памірылася, они ніколі не нармальна, у іх усё заўсёды было. Ну, тыпу, яны, вось ведаеш, яны былі такімі заклятымі спаборнікамі. Ну вось, у іх было нейкае спаборніцтва заўжды паміж Apple і Google. Яны заўжды былі на рынку вельмі канкурэнтным, і яны вельмі моцна давілі на іх, вось гэты ціск грошай, і яны былі вымушаныя спаборнічаць. Зараз Apple прыходзіць да Google ужо афіцыйна, яны падпісваюць дамову наконт таго, што у Google будзе ўбудаваны, ой, у Google, у Siri будзе ўбудаваны Google Gemini. Гэта ўжо афіцыйна. Яны спрабавалі спачатку, яны разглядалі Perplexity, Apple сапраўды разглядала варыянт таго, каб набыць Perplexity. Apple вела размовы з Anthropic наконт гэтага, яны вельмі хутка нікуды не прывялі, таму што гэтая кампанія больш пра іншае, а не пра тое, што трэба Apple. Яны пачалі размаўляць Гуглом, таму што на дадзены момант гэта самы удобны, самы зручны сервіс для таго, каб убудаваць. Па-першае, ён хосціцца на сваёй інфраструктуры, яго не трэба размяшчаць у Гугле. Па-другое, Apple кажа, што нібыта яны будуць вось вельмі уважліва сачыць за персанальнымі данымі карыстальнікаў, і яны нібыта не будуць патрапляць Гуглу, на што я хочу сказаць: ага, верым. Таму што вядома, што на ўсіх вашых данных, якія вы будете карыстацца з Сіры, калі яна моцна паразумнее, а она моцна паразумнее, калі вось усё будзе так, як гэта зараз малюю Apple, у вас будзе сапраўдны свой сакратар, які будзе працаваць праз Google Gemini, а не тое, што ёсць зараз, што вы можете голасам завесці таймер. Таму што хутчэй за ўсё Сіры на дадзены момант выкарыстоўваюць так. Што думаеш? У цябе зараз ёсць iPhone. Ты будзеш карыстацца Сіры? Я карыстаўся на пікселі, ну, хотел сказать, Сіры дапаможнікам. Ну нет, Ну, там Google дапаможнік быў нейкі, я не памятаю. Ну там яны ў пэўны момант, у іх было, як это так, Google дапаможнік, потым Google Lens быў. Ну, карацей, новую, так, новую версію я карыстаўся. Самае файнае было для мяне тое, што она разумела беларускую мову. Я мог по-беларуску ёй нешта сказаць, яна мне адказвала як бы там або на расійскай, або на украінскай могла чамусь, ну, на беларускай менавіта як голасам яна не могла мне адказаць. А Google Gemini, дарэчы, Google Gemini працуе з беларускай мовай. Вельмі файна. Ну, нормально. Вельмі файна. Не сказаць, што вельмі файна, нормально. Нормально. Ну, я параўноўваю, напрыклад, з Perplexity, я в основном для пошуку зараз карыстаюся Perplexity. Вось. І, ну, ён все ж таки дрэннавата там Perplexity, так. По-беларуску. Але чат GPT 5.2 вельмі выдатна. Вось, Да? Окей, таксама выдатна, не сказаць, што вельмі. Там ёсць памылкі, там ён тыпу час ад часу яго бывает раз на 100 гадоў, што ён цягне нейкія украінскія словы, але тыпу вось такой Сіры я магу пакарыстацца, мне здаецца. Вось, і я таксама, тыпу, я не могу сказаць, што я увогуле шмат карыстаюся галасавым дапаможнікам, не. Я ўвогуле не шмат карыстаюся функцыяй галасавога вводу ў ШІ. Шай. Ну, і тое, вось. Мне, ведаеш, вось для маіх патрэб, што было б круто, каб я мог надыктаваць тэкст і адправіць тэкстам. А, ну Не тыпу гэта надыктаваць галасавуху. звычайна у Клаву убудавана гэтая функцыя. Лёша, гэта вельмі даўно працуе, але працуе яно з украінскай, з расійскай, з англійскай, з польскай, з нямецкай, but, ведаеш, не з беларускай. Нягледзячы на тое, што, ну, Google для беларускай мовы ён яе інтэгруе, ну, вельмі нармальна. Вось. Але вось як бы ёсць прабелы. І файна, калі гэта калаба будзе у бок беларускамоўных людзей, ну так, на нашу карысць. Gemini крутая штука. Мне падабаецца. Мне падабаецца, як яно працуе, гэтым можна карыстацца, гэтым зручна карыстацца. Калі яны нарэшце зробяць што-небудзь, калі Apple зробіць нешта накшталт Circle to Search, потому что сёння яно як бы і ёсць, але там, ведаеш, трэба дадатковае. Што скажаш? Да, шуміць усё зноў. Ага. Не, у мяне чуеш? нармальна. Вось. Не, я не чую. А, Я ну. себе пачаў чуць на секунду, а потым знікла. Такі думаю, ну ладно. Ты мне просто размаўляеш як Вось. Оптимус Прайм. Не, я не чую. Вось, карацей, калі яны крышачку вось зробяць хаця б не горш, як зараз гэта працуе там на, ну, той же Circle to Search, то, в принципе, будзе файна. Чаму не? Даволі Вось. цікава. Я просто кажу Circle to Search, зараз я скончу думку. Я просто кажу, што Circle to Search, бо я гэтым вельмі актыўна карыстаўся, ну, вось, на андроідзе, і яно на ўсіх андроідах працуе, і яно працуе, бляха, аднолькава добра на ўсіх андроідах. І гэта файна. Вось, і калі нарэшце яны дойдуць до таго, што яны зробяць універсальны жест назад, свайп назад ва ўсіх аплікацыях, як это зроблена на андроідзе, бляха, ну нарэшце это можна будзе карыстацца. Так что вось. Як просто хутка Apple, ну, тыпу, яны вось тое, што яны падпісалі дамову зараз з Гуглом, гэта ж сведчыць аб тым, што яны ўжо ўрэшце згадзіліся з тым, што як кампанія, якая была заўжды на хвалі інавацый, яны гэтую інавацыю цалкам прасралі. Apple AI гэта просто нейкая, ну, не магу сказаць, фікцыя, у яго ёсць нейкія функцыі, яны працуюць даволі кепска, але, ну, тыпу, вось Apple павінны ісці на стратэгічнае партнёрства, а не будаваць сервіс свой. Але, як по мне, тут, тыпу, гэта даволі моцна кажа пра тое, што зараз тэхналагічныя гіганты будуць павінны аб'ядноўвацца для таго, каб будаваць буйныя новыя сервісы, асабліва ў... Что? Як у меме эбітес. Так. Таму што ў іх просто банальна не будзе хапаць грошай, магчымасцей і гэтак далей для таго, каб будаваць сапраўды буйныя ШІ сервісы. Я крыху хвалююся, калі я чую, што ў Apple можа не хапіць грошай. Я такі: «Блин, божа мой, пра якія ж сумы там увогуле тады вядзецца гаворка?» Ну, насамрэч так, чым вынаходзіць ровар, лепей як бы дамовіцца з роварнай кампаніяй і прадаваць сервіс, які нармальна працуе. То бок для Нармальна. карыстальніка, ну, файна. А? Нармальны. Нормально. Вось. Ну так, нормально. Ну, але тое, што Apple, конечно, просрали гэтую гонку. Ну, не знаю. Слухай. Я не так карыстаюся просто штучным інтэлектам і нейрасеткамі сёння. Я балаваўся з нанай бананай. Мне падчас навагодніх і калядных канікул, так бы мовіць. Я зрабіў сябе з вось такога вось такога. І гэта так файна атрымалася, я такі: блин. Тыпу плюс Ладно. 15 кг. Не, там не 15 было, там было рылі-рылі. Добра, можа, потом дашлю фоточку. Я даслаў бацькам, думаў, што яны павераць, але яны не павяліся, сказалі: «Неправда. Ты заўсёды быў курсістом». Я такі: ну ладно. Мы можем, дарэчы, Не на вокладку гэта ўзяць цябе і мяне зрабіць тлустымі. Можна. Вось куды уся DDR5 пайшла. Бля. Каб нас рабіць тлустымі. Ну. Потым што яшчэ? Я карыстаюся Perplexity, я забіндзіў сабе праз шорткат вось сюды, ёсць жа вот эта вось кнопулька Кнопка. дадатковая. У мяне няма, таму што у меня iPhone 14. Не той, каб вельмі патрэбны, просто крыху зручней. Карацей, я забіндзіў Perplexity, карыстаюся Perplexity, як я мусіў бы карыстацца гуглом, калі б ён працаваў як нармальная пошукавая сістэма. То бок я там шукаю інфармацыю. Ну, я цалкам шукаю нешта ў інтэрнэце толькі праз Perplexity. Я ўжо не ведаю, я месяцаў 8 не заходзіў у Google. А таму што немагчыма. Мне трэба было знайсці некаторыя падказкі там, як карыстацца рыперам, напрыклад. Ну, я не мог знайсці там, як мне наладзіць тое і тое. Я спачатку пайшоў у Google, гэта было год, напрыклад, назад. Я пайшоў у Google, я мне выдаў спасылкі на нейкія там YouTube відэа, на форумы, тыпу, на, ідзі сам, тыпу, шукай гэту інфармацыю. І я не знайшоў. Я іду ў Perplexity, і ён мне просто вось з аднаго майго запыта выдае ўсё, што мне трэба, як это, сцісла, ой, сцісла, ну, як это, ну, дасціпна, карацей, блин, на нармальнай мове, нармальна мне скажы, што трэба. Вось, пакрокавую інструкцыю, всё. Я такі: «Ну блин, ну гэта ж файна». Гэта тое, што мусіў зрабіць Google яшчэ 15 гадоў таму, калі ён пазіцыянаваў сябе як пошукавая сістэма ў інтэрнэце. Да, факт. Просто гэта Ну. нашмат зручней, калі ты просто банальна атрымліваеш, табе не трэба хадзіць трэба, вядома, іх пераправяраць, таму что ён можа выдумываць некаторую інфармацыю, але калі ты шукаеш інфармацыю, напрыклад, як сабраць канапу ці вось у мяне учора была такая там, у мяне ёсць браўнаўская брытва, якая у мяне ўжо, ну, год 8, яе прыйшоў час просто замовіць нейкія дэталі, абслужыць, смазаць яе, так, смазаць яе, гэтак далей, гэтак далей. І вось на ёй зацёрліся цалкам усе надпісы, потому что, ну, бляха, банальна шмат Ну, год. Так. І я вось я выкарыстоўваю Perplexity, каб зразумець, яны просто зараз ёсць іншыя мадэлі, але выглядае яно літаральна так жа. І вось я спрабаваў знайсці адказ, дзе купіць гэтыя запчасткі, якога менавіта тыпу яны павінны быць і гэтак далей, гэтак далей. Раней бы я на гэта, мне здаецца, гадзіны две забіў праз тое, што я просто бы поўзаў по гуглу і спрабаваў бы зразумець, дзе які гэты. Так я гэта зрабіў за хвіліну, знайшоў на Аліку ўсё для таго, каб замовіць, закінуў сабе ў карзіну і забыў пра гэта. Вось калі б я захацеў, я б мог яшчэ праз Perplexity гэта набыць сабе на дом без праблем. Таму Ну вось. нашмат зручней нібыта, чым усё, што я сустрачаў. То бок атрымоўваецца наступнае: праз тое, што нам стала нязручна карыстацца зручным для нас сервісам, з'явіліся іншыя. Цяпер мы карыстаемся імі. Хаця, здавалася б, Google у плане пошука гэта настолькі стандарт. Мне вось цікава, вось як сябе адчуваюць іншыя кампаніі накшталт, ведаеш, Яху ці Яндекса, які Bing. пошук, так, у якіх пошук таксама. Ну, Bing гэта заўжды, ведаеш, быў ты хлопец з задняй парты, які вось крыповы, з ім ніхто не камунікуе. Bing заўжды быў такім, як гэта, памятаеш, вось это яшчэ такі Рамблер быў расійскі, вось таксама. Рамблер. Типу, Я памятаю іх пошук нават Mail.ru. Ну так. Я памятаю, што я калі быў маленькі, Рамблер быў самы зручны, таму што ў ім заўжды было нашмат хутчэй знайсці порна. Таму што Цікава. калісьці пошукавікі годзе ў 2007-8 пачалі вельмі моцна рэзаць порна выдачу, і там па ключавых словах яно не выдавала, а ён якраз таки выдаваў яшчэ. Лёша, а Рамблер то жывы дагэтуль. Сур'ёзна? Так, Рамблер крок, прабачце, але rambler.ru. Так, ну Тут ты нават расійскі навіны сервіс. ёсць. Яны жывы, і пошта тут ёсць. Яны калісьці з Яху вельмі моцна партнёрыліся, потым, скажем так, Яху сабе перастаў бачыць увогуле стратэгічным партнёрам ва ўсім свеце, і атрымалася так, як атрымалася. У Яху таксама ўсё вельмі, вельмі кепска, але там іх кангламерацыя ўсё яшчэ каштуе мільёны даляраў, сотні мільёнаў даляраў. Я хацеў пагаварыць пра яшчэ мы, калі мы тут уже кажам пра пошук, пра пошук, я учора знайшоў навіну. Я ж не просто так, я ж рыхтуюся да падкасту, хоць крышачку трэба нешта разумець, пра што размаўляць. Я знайшоў навіну пра тое, што трафік да Gemini расце з кожным месяцам на некалькі дзесяткаў працэнтаў. Да, і хутка, хутчэй за ўсё, абгоніць запросы чат GPT. Так, менавіта мы, здаецца, аднолькава чытаем, так? Не, я Вось. просто, мне здаецца, просто памят, ці ты мне, можа, кідаў свае шоу-ноты. Ну, Я іх напэўна, таксама вось. чытаў. Там было крыху дэталей у тым, што, ну, як вымяраецца гэты трафік. Колькасць веб, ну так, колькасць запытаў, не просто нейкі там трафік. Але мне падаецца, што гэта статыстыка не тое, каб вельмі дакладная. Чаму? Таму што Gemini запусцілі нана-банану, і ўсе палезлі лезці менавіта ў Gemini, генерыць сябе тлустымі, як гэта зрабіў я. Ці І худымі. гэта таксама ўлічваецца. Вось. І гэта бесплатно. Ну, тыпу, там можна генерыць, я не ведаю, я сядзеў некалькі дзясяткаў хвілін, просто там генерыў, і ён такі: «Давай мне яшчэ, давай мне яшчэ, давай мне яшчэ». Я такі: «Все, мне уже задрал». То бок, магчыма, гэта, ну, толькі для нейкіх забаўных з нейкіх ну, прычын, каб пазабавіцца. Наколькі там сапраўды асэнсаваных запытаў, так бы мовіць, так, там, для працы, для нейкіх там рэсорчы і так далей, я не ведаю. Ну, Gemini на дадзены момант сапраўды сур'ёзны канкурэнт, сапраўды сур'ёзны канкурэнт, які паказвае, што ён можа не тое каб не горш, ён можа лепей. Вось у гэтым фішка. Для мне цікава, Сэм Альтман там яшчэ у LinkedIn, ведаеш, інжынерам не піша? Тыпу, можа, вы до нас прыйдзеце? Конечно, піша, конечно. Чаму мне не піша? Таму что ты не гуглоўскі інжынер, які распрацоўвае AI. Эх, блин, а я думаю, паўсюль ёсць нейкія нюансы. Я яшчэ ведаю, што хацеў паныць, бо ныць я люблю, про кампанію Samsung і Trifold. Ёсць Samsung Fold, а ёсць Samsung Trifold. І он выйшаў не так давно. Вельмі незразумелая для мяне рэч. Вельмі не так. Па-першае, гэта, па-другое, я паглядзеў агляд ад рэальнага карыстальніка. Ёсць такі беларускі блогер, на жаль, на расійскай, але ну, што маем. Ён тех агляды робіць, Павел Хмурчык. Ён вось на гэтым тыдні выпусціў відос, агляд Samsung Trifold. Угадайце, колькі каштуе Trifold? Trifold — гэта калі вось раз і яшчэ раз. Ну, тут То бок як бы два fold, але такая вось здаровая хрень. Ну, тыпу, яго тры часткі там ёсць, атрымліваецца. Ну так, ён складаецца з трох тэлефонаў, з трох самсунгаў. Ну і, адпаведна, каштуе ён таксама як тры Samsung Ultra. Вельмі шмат, карацей, да 5000 долараў даходзіць кошт гэтага, дасягае кошт гэтага телефона. Простое, што набыць яго не так просто, заказаць яго не так просто, і кожны барыга ў ланцужку бярэ свой адсотак. Так-то ён каштуе ад 2500 долараў, мінімальная версія крыху вышэй, ну і там праз бла-бла-бла может расці канчатковая цана яшчэ больш. Максімальна незразумела для мяне хрень. Я ўвогуле не разумею людзей, якія карыстаюцца фолдамі. Мой сябар карыстаўся фолдам там чацвёртым, калі я не памыляюся. Гэта прыкольная штука, але вось гэтая вось ложбинка, яна мяне вар'юе, яна мяне настолькі я не разумею. Ну, тыпу, ну не, насамрэч гэта круто, ты можаш зрабіць з звычайнай мабілы планшет, а потым, калі табе хочется, ты можаш яшчэ больш раскласці. Пытанне: навошта? Просто тут у гэтым ёсць праблема, як для мяне, бо гэта будзе планшет на андроідзе, а планшеты на андроідзе — гэта, ну, вельмі просто такое сабе прям. Ну, яны не адаптаваныя под іх, под кожны трэба рабіць свае, тыпу, адаптацыю сваіх аплікацый. Гэтым не займаюцца распрацоўшчыкі, гэтым нават сам Samsung свае стандартныя аплікацыі не ўсе адаптуе под гэта ўсё. Таму вельмі складана, тыпу, ты набываеш планшет і зараз і просто атрымліваеш вельмі, вельмі сыры прадукт у плане праграмна. Яны гэта робяць серыйна, калі што. То бок яны паверылі ў гэты прадукт, паверылі то, што мае сэнс укладвацца ў распрацоўку, у падтрымку. Давайте не будем забываць, што кожны апдейт таксама каштуе грошай. Факт. Софтверны для Факт. таких вось планшетафонаў. І, блин, ну ён важыць больш за 300 грам. Ну, ты уяўляеш сабе вось так вось узяць і 300 грам, каб табе ну, у складзеным выглядзе ціснулі на мізінец, бо мы ўсе трымаем мабілу ў асноўным мізінчыкам. Я таксама. Ну, У мяне нават 300 грам. У мяне нават на мізінцах вось з гэтага боку пачала грубець скура за конт таго, што ў мяне заўжды тут телефон на ім стаіць. Ну так ты возьми сабе базовую версию. Каштуе. Так у меня базовый iPhone. Важыць. У мяне базовый iPhone. У тебе Pro Max. Нет, у мяне iPhone 14 плюс. Это базовый iPhone, але вялікі. Плюс. Так. Прабачце. Мне просто вельмі моцна важыць нормально. Мне падабаюцца лопаты, таму што мне зручна, таму што, тыпу, далоні у мяне не маленькага памера зусім. Ну так, табе так, а у меня наадварот, лапа маленькая, і я вось мне нават, у меня быў шосты піксель, ён 6,5 дюймаў. Мне ўжо было не вельмі зручна, ён у мяне бывала, што і падаў нормально, толькі простое, што у меня, ну, маленькія далоні, і я такі: «Блин, 6,3 гэта мой максимум». І выйшаў гэты самы новая лінейка айфонаў, пікселей 6,7, 6,9, я такі: «Это все мимо». Першае, дорага, па-другое, тыпу, ну, Слухай, я планшет. спрабаваў карыстацца, ну, тыпу просто трымаць у руках айфоны міні, вось гэтыя, якія выходзілі, і, ну, канешне, гэта, ну, бляха, максімальна несур'ёзна для мяне. Мне падаецца, для цябе гэта былі, ведаеш, як пейджеры такі, просто глянуць на паведамленне і потым узяць нармальны дэвайс і адказаць яго. Так і ты, ну, слухай, так не тое, што я гігант, тыпу, мой там узрост 1,87 м, і, тыпу, ну, далоні у мяне прапарцыянальная, я не, тыпу, не зусім вялікі, пры гэтым вось нават такія телефон, но яны камічна ўжо ў руках глядзяцца. Я, конечно, вспоминаю, як я карыстаўся айфоном 3G, і он, здавалася, что это лопата просто. Так, былі моманты, ведаеш, калі гэта андроіды развіваліся вельмі моцна там у десятых, так, і дыяганаль Фаблеты таксама былі, з кожным памятаеш, годам былі расла. гэта фаблеты. І росла. Вось. Что? Фаблеты былі такія, гэта была вельмі кароткая з'ява, гэта таблет і фоун разам, фаблет, тыпу. Так, па сутнасці сённяшнія, ну, 6,9 гэта і ёсць фаблет. Ну, ну, так, для мяне. Мяне нават 7,3 это ўжо некаторы Вон. час у мяне быў телефон ад Асуса такі, ты, тыпу, вось дакладна фаблет, ён быў Zenfone. 7 цэляў. Вось, і гэта было тут, вось так трэба было яго трымаць каля вуха, і гэта было немагчыма, я яго скінуў праз 2 тыдні. Вось, карацей, я думаю, что калі не думаю, калі не памыляюся, што ў гэтым годзе таксама будзе нешта ад Эпла фолдаўская прадстаўлена. Ну, ці ў гэтым, ці ў наступным. Яны ўжо прэзентавалі свой iPhone Air, то бок мы прыблізна разумеем, якое гэта будзе таўшчыні. Таму да. Паглядзім, каштаваць оно дакладна будзе не меней, чым Samsung Trifold, таксама 2,5 будзе. Можа быть, камусьці гэта і спатрэбіцца, так что яны ж донаціруйте зараз баблос, мы купім і зробім агляд. Яны ж зараз хочуць версію Е прапампоўваць, вось выйдзе 17 ці 18, я уже забыл тут все, якая. Семнашка, семнашка ж зараз. Вось, і, тыпу, ну, тады атрымаецца, выйдзе 18 Е, і яны кажуць па злівах, што ён будзе каштаваць ад 599 до 699, то бок сапраўды танная для айфона мадэль. Вось, на працэсары А19, і яна будзе з сучасным дызайнам, але з экранам на 60 Гц. Таму, магчыма, мне здаецца, гэта болей рэвалюцыю для айфона, просто болей грошай прынесе нібыта, чым нейкая фолд версія, таму што я не разумею, навошта мне фолд iPhone, калі ў мяне ёсць iPad стары. Вось у мяне ёсць стары iPad 10.2, якому ўжо год пад сраку, тыпу 7 ці нешта накшталт таго, і ён да сіх жывы, я на ім кожны дзень чытаю коміксы і гляджу ютубчык седзячы на кібеле. Гэта файна. У мяне так, блин, руки чешутся, шкрабуцца купіць сабе нейкія iPad. Ну, ён, справа ў тым, што ў мяне быў iPad Air таксама нейкага году, я уже не памятаю, ну, для працы трэба было. Ну, ён амаль бессэнсоўны. Тэставаў. Вось, і адзінае, што я на ім рабіў, гэта я гартаў 9 гэг і ютубчык, інсту яшчэ. Все. Яшчэ калі чытаеш кніжкі, зручна, калі чытаеш коміксы, зручна, і калі глядзіш порно, зручна. Усё. Не, ну я не такі, я таким не займаўся. Вось, ну, тыпу, я такі, ну, не ведаю, фільмы я гляджу, я наўмысна купіў сабе вялікі тэлевізор, каб глядзець на вялікам экране, ведаеш. А для ўсяго астатняга ёсць телефон. Мы гэтым зараз і будзем займацца, як падкаст дапішам, во. Во, файна. Таму. Так, яшчэ вельмі хуценька, ну, карацей, Samsung Fold файна, але навошта, я не разумею, а яны, блин, гэта Хто не запускаюць у разумее? серыйнае вырабніцтва. А яшчэ хочу паныць пра стаўленне да суна як інструмента творчасці. Чаму у трэце напхалі гаўна, а У мяне ёсць меркаванне наконт этого, давай ты, потым дай я. скончу. Так, гэта файна. Вось таксама напішыце ў каментары, хто што думае, бо у мяне, адразу скажу, у мяне няма адназначнага стаўлення, раскажу чаму. У трэце ёсць чувак, які генерыць музыку праз суна і, ну, накладвае, напэўна, таксама на нейкі там, ці то згенераны, ці то абсалютна, карацей, не звязаны ніяк фон, ну, відэафон, відэашэраг, і кажа: «Я напісаў песню на беларускай мове, ацаніце, як вам». А там, ну, суна. І яму кажуць, тыпу: «Чувак, а что ты напісаў? Ты схадзіў, напісаў тэкст, які не твой тэкст, ну, якую тыпу, табе ты просто згенеравала наклаў». нейрасетка. Так, тыпу, дзе творчасць? А ён парыруе тым, што, ну, гэта ж файна і гэта зроблена, якая розніца, як гэта зроблена? Я такі: «Ну, чувак, ты гаўнаед». А потым я задумаўся: а можа, ўсё ж такі я гаўнаед? Як Тут ты мяркуеш? Конечно. Короче, тут пытанне да таго, што прызнаваць творчасцю. У мяне наконт суны такое меркаванне: у суны ёсць вельмі моцныя інструменты для прадакшану музла, сапраўды ёсць. Вось я беру вось які-небудзь сэмплер, дзе ён тут у мяне валя, ну, короче, не сэнс, я беру сэмплер, пишу на ім простую мелодыю просто у мідзе, закидываю гэта ў суна і кажу яму: «Зрабі мне з гэтага гітарны рыф». Ён мне з гэтага робіць гітарны рыф, я яго закидываю просто у умоўны рэпер, я закидываю Logic Pro і настукиваю барабаны, і у мяне ўжо ёсць нейкая дэмка, якую я б распрацаваў за 15 хвілін. Для того, каб мне найсці, ну, у мяне гітары няма, нягледзячы на тое, што я на ёй ўсё яшчэ магу хоць неяк граць, мне трэба было б знайсці гітару, подлучыцца, запісаць гітару, пасля гэтага апрацаваць гук, свесці ўсё, а толькі потым настучаць барабаны. То бок я выкінуў 5 ітэрацый, каб атрымаць рыф. Вось у гэтым плане суна неверагодны, таму што вось ён дакладна з маёй мелодіі можа зрабіць, напрыклад, гітарны рыф, ці ён можа, напрыклад, з майго сэмпла зрабіць іншы сэмпл, які я уташчу сабе ў прадакшн. Я вось у гэтым плане вось да гэтага стаўлюся так. Але калі ёсць зараз вельмі шмат тыпу ШІ гуртоў, якія вось цалкам, тыпу, напішы мне, чат GPT, напішы мне тэкст, пасля гэтага мы закидываем яго ў суна і прапісваем нейкі тэг под музлу, ты атрымліваеш вось typical суна песню, якая вось нічым не адрозніваецца ад тых суна песень, якія заўжды граюць. Я гэта творчасцю не лічу, таму што няма унікальнасці. Можна генерировать музло, і оно сапраўды будзе цікавым, але на кожную такую генерацыю аднаго трека сыходзіць далёка не одна хвіліна прадакшану. Немагчыма зрабіць гэта вось так. Табе трэба разбірацца, як высоўваць адтуль стэмы, табе іх трэба нанова свадзіць, табе іх трэба вычышчаць. То бок усё ж такі ты павінен разумець, як працуе і прадакшн, і у цябе павінна быць хаця бы мінімальная базавая музычная адукацыя, ну, у плане того, что ты павінен разумець там, что такое аккордавая прагрэсія, напрыклад, ці ты можешь перацюніць сабе вакалы сам самастойна. Ну, короче, у вельмі складана як. Алгарытм, як вось просто нейкі інструмент, які дапамагае музыкам, ізі, гэта я разумею. Вось Bring Me the Horizon са сваіх трэкаў праз ШІ зрабіла новы альбом з лоу-фаем, і гэты альбом да сіх круціцца у прамым эфіры ў іх на YouTube канале і прынёс ім ужо за некалькі мільёнаў еўра за гэты момант. То есть у такім плане выкарыстання во. Я за тое, каб той же YouTube Music, Spotify просто выдзяляў такія трэкі у асобных. Ну так, вешаў на іх хаця бы плашку, што тыпу згенерировано штучным інтэлектам. Або пры дапамозе, нават так. Не цалкам, ну я ведаеш, выкарыстоўваўся. Усе лоу-файныя плейлісты ў гэтым выпадку просто будуць пазначаныя як згенерированыя, іх там не засталося жывой музыкі, не засталося ніводнага жывога чалавека, які б пісаў бы лоу-фай. Гэта зараз не мае ніякага сэнсу. І так, і я на пачатку, ну, то бок калі з'явілася вось это масавае выкарыстанне шуна, я такі: «Да гаўно, гаўно, вы ўсё гаўно, музыка, барабаны мусяць пісацца барабанамі, ведаеш, праз мікрафон, спяваць трэба Ты толькі, зараз не толькі адрозніш голасам». стэмавыя барабаны, сэмплавыя барабаны ад таго, што это немагчыма фізічна. Вось, а потым я такі падумаў, паслухаў, такі: «Дык это ж я гаўнаед, я гадамі слухаю вось гэту вось, ведаеш, лоу-файную музыку просто як фонам, якая нагенерана, і я не плююся. Я слухаю транспартну, якая там, ну, там чувак не спявае, транспартна пиздюки, яны там штосьці ручкамі даробяць, бо там не суна чыстая, там штосьці яны подкручваюць, ну, то яны апрацоўваюць, яны генеруюць Хутчэй за ўсё, я паслухаў, калі вы закінулі спасылку, хутчэй за ўсё, яны пішуць нейкую вось вот гэтую постпанкаўскую мелодыку, закідваюць яе ў суна, яна ім гэта абгортавае ў прадакшн трек з вакалам. Так, але, ну, тыпу, яны насамрэч не вельмі шмат працы там робяць над гэта. Яны робяць хутчэй за ўсё нейкую працу, але там, напрыклад, звесці гэта, у іх кожны трек под розны ўзровень гучнасці, напрыклад, зроблены, наконт гэтага не парацца. Ну вось. Ай. І вакалы ад трека к треку крыху розныя, там тыпу нібыта іншыя выканаўцы час ад часу гэта робяць. Так. А давайте Але давайте. здаецца, напрыканцы 26 мы цалкам ужо не будзем разумець, дзе суна, а дзе не суна. Вось, знікне эфект вось гэтай злавечай даліны. Вось, я толькі хацеў падвесці. Давайте дамовімся так, что гэта ок слухаць, ок зарабляць на гэтым ок, але гэта мусіць быць, ну, нейк хоць крыху унікальным. Ну, тыпу, ну, закінуць тэкст і агарнуць гэта і потым казаць: «Я напісаў музыку, я напісаў новую песню». Чувак, ты напісаў промпт. Я Гэта, хочу, каб было, мне вельмі бракуе, зараз скажу, мне вельмі бракуе Нюрнберга, ну, вось такого, у такой стылістыцы Постпанк. музыкі постпанкаўскай па-беларуску. Вось калі гэта будзе нагенерана файна і праспявана файна, бля, ну хаця б, ну, можна ну, слухай, ну, транспартную я слухаю. Не з гэтым тэхнічным узроўнем, які існуе зараз. Ну. Але Не, але так. агулам нормально. Ну. Кароч, ШІ зменіць музыку, але звычайныя музыкі нікуды не сыдуць. Ну, я хочу ведаць, что гэта, ведаеш, кудысьці ўклаліся людзі, якія там арандавалі студыю, заплацілі за прадакшн і гэтак далей, ведаеш, а дзе просто чувак хуяк хуяк і ў прадакшн. Ну вось. Вось мне такія хочацца маркеры такое. пазначэння ў Spotify вешаць, тыпу, гэты чувак зрабіў усё за хвіліну. Ну, час, які быў вытрачаны на напісанне гэтага трэку, 20 центаў у суму. Але ж гэта все алгарытмы наконт таго, што згенераваныя, не згенераваныя, гэта ж вельмі лёгка абысці. Таму что, ну, вось нават гэты алгарытмы на дадзены момант працуюць, там вось ёсць алгарытм ад божах, ну, як называется, submit, плейлист submit, рабілі алгарытм, які даследуе, вось он праз ШІ даследуе ШІ музыку, і, канешне, гэта даволі цяжка. я бы так сказаў, працуе. І нават там, нягледзячы на тое, што Бэндкамп збіраецца выдаліць усе ШІ трэкі, мне здаецца, ШІ трэкаў там застанецца вельмі шмат. Дзякуй, што былі з намі. Яшчэ пачуемся, да наступных выпускаў. Вось, данаціруйце баблос, падтрымлівайце сваё. Ну ладно, уже не мне можна, не нам, мы то пакінем спасылачкі на іншыя сервісы. З вами быў ваш падступны Александр Наступны. Да наступнага падступна наступнага выпуску.